, як я вучылася ў ігарамРзалюка, які займаўся археалогій. Гэта не кастучканоўскі сфармуляваў беларускую нацыянальную ідэю. Гэта беларуская нацыянальная ідэя сфармавала кастуся каліноскага. Калі мы ўсе розныя, у нас ёсць нешта сваё гэта вельмі добра. Калі ўсе будут аднолькавы будзе не так цікава. А мы зато по-беларуску тут а два дня нацыя не делается Это процесс пошукаблазня тем что не беларус это не наэ працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю прывітаннем в эфіры чарговы выпуск программы ідэя X программы падчас якой мы працягваем шукаць промаўляць намацваць беларускую нацыальную ідэю як звычайно з вами змейце Лукашук а маёй гостцей гэта ім разам стала выдатная навуко навуковец кажуць но калі фемінізмы там фемінітывы то як тут навукоўца навуковіца то навуковка Ну не ведаю караці кажу же лектарка університета Сантта- Ббары факультэт нямецких и славянских молки но и сМ и человек які супрацоўнічае и актыўна долучаны до да працы рады культуры Ну и таксама хоть я накажа что зараз так больше акаддемічна и факультатыўна задзейниччана она але ты мне меньше як мне казали ни один человек что она досыць актыўны удзел прямая у жыцці беларускай даспары из ЗША и лос-анджелеса и А, конкретно Так таким чынам до да нас лос Анджелеса далучается Саша рэйзер добрый день Саша добрый день з мцера Дякую за запрашэнне Дяуй что адгукнуліся бачите як мы з вами так по-беларуску як кажуць і вам Дякуй за ваш дякуй даэйчы Саша А калі больш падрабязна у сферу ваших інтарэсаў то а уваходзіць чым вы займаете бо одна справа лектар там факультэта нямецких і славянских моваў але адначасова и как бы так рада культуры и там я ведаю про іншыя накірунки дзейнасці что что вот конкретную сферу ваших інэсаў уваходзіць а Ну патрэбна сказаць што я заўсёды прастаўляю сабе як беларуска-амерыканскія навукоўцы і таму ў сферу моихх інтарэсаў моя такая асноўная ідэнтычнасць гэта кіно гісторыя кіно таму я працую адразу на двух кафедрах але я таксама займаюся беларусіыкай і гэта просто яшчэ один, адзін... Інтарэс я будую акадэмічна гэта беларуская літаратура кіно і візуальная культура у вельмі шырокім сэнсе кіно і візуальная культура от добра мне пашчасціла зараз я вас буду дапытаваць пра тое як адлюстраваная нацыянальная ідэі ў кіно і візуальнай культуры але давайте самага такого можа быць пачатку а колькі гадоў як вы з'ехалі ў ЗШ нувогуле з беларусі Я з'ехала ў ЗШ 2001 годзе і таму я больш за палов жыцця жыву уже тут у ЗШан і вучылася я у Каліфорніі атрымала сваё педзі ў юселай і ўжо чатыры гады як працую у гэтым полі а, Ну вот, заўсёды прыемна размаўляюсь человекомами які кажы вот я пd там що такое я калі выступаў с прэзентациейй у Бостоне там у вашем гарварде таксама себе гэта таким пейджзой такой адчу таки думаю вот як выступаюсь лекцыя як сапраўдны доктор але скажите 20 гадоў фактычна больше уже троху за 20 гадоў па за межамі Беларусі спецыялізацыя Ну калі брать вось Менавіта то як вы працуеце там нямецкіе славянскія мовы кіно смі ну такое вот можнобра это глобально сусветна кіно глобальное сусветные смі гэтак дай навошта вам гэтая беларуская справа ўсе навошта вам гэта радакуль культуры все вот это вот вот бачце як я сабе моя ідэнтыфікацыя як беларускай і у мяне засталіся вялізныя сувязі з нашымі мастакамі сучаснымі мастакамі і нават з'ехаўшы я гэтая сувязь падтрымлівала і для мяне быловаж займацца не толькі чымсьці чым я займаюся прафесійна але падтрымлівацьваю культуру в акадэміі наогул беларусістыка у Амерерыцы яна не вельмі развітая тому вельмі важ каб яна існавала я нас не так шмат тут так. Гэта да але скажите мне ўсё ж таки 2001 год як вы з'езжджалі а до да 2001 года адкуль у вас а, у беларусі дзе ў прынцыпе асабліва у тыя часы калі там по-беларуску это ты что колхознік а, адкуль у вас гэтая уззялася тяга до да беларускасці Ну, гэта вельмі лёгка растлумачыць я нарадзілася ў 80 годзе і пакаленне было адным з першых якая атрымала элементы адукацыі на беларускай мове то бок я падпала под беларусізацыю школ пасля распаду савецкага саюза і нават памятаю калі я знайшла ў наша бібліятэцы ў магілёве свою першую беларускую кніжку я не ведала что гэта замова але я памятаю я трымала і там было ўсё каралі яны не называліся неандры некалай гэта было вельмі цікава потым я увучылася на гестфаку магілёве гэта дарэчы тоже той же самы факультэт які скончыўкс александра лукашенко свой час і там была вялісная беларуская суполка і беларускі рух які існаваў 90-ые годы то бок я прайшла быў час маём жыцці калі гэта было вель, вельмі вельмі адчувалася ў белеларусі і мы магілёў Тады быў таким вельмі цікавым горадам з вялізным нефармальным рухам пакаўскім рухам гэта ўсё вам не засталося а такім пра беларускім гестфак магілёўска універсітэта стаў менавіта у тыявусе гады перабудоваччная то есть раней гестфак беларускасці не ннесс у сабе Ну я не ведаю як раней тут не Таму што я там не была, але нават з старшых класаў гімназію, у якой я вучылася, мы маглі хадзіць універсітэт. Я памятаю, што я слухала лекцыі по беларускай гісторыі, этнаграфіі. Гэта нешта, што засталося ў мяне з дзяцінства.. Ну, ну і... Цікавая рэч я памятаю, як я вучылася ў іграм Мезалюка, які займаўся археалогій, тым і інша. А зараз ён такая адыёзная фігура. Ш вы зараз гэта ўспрымаеце, узгадваеце тыя часы і гэта знаёмства з якімі пачуццямі. Ну гэта была рамантыка, гэта былі першыя такія беларускамоўныя суполкі, моладзевы рух, гэта было ўсё цікава. так. І, дарэчы, шмат актывістаў, якія працуюць у Амерыкі, яны ўсе вучыліся на гістарычных факультэтах. Калі мы сустракаемся, хістфак гэта такая вялізная тэма для ўсіх. Ну да, і вось дзіўная справа. ось здаецца такі, так, такі факультэт, дзе павінна ну, закладацца штосьці такое разуменне гісторыі сваёй краіны, можа быть любоў да сваёй краіны. Вот усё гэта і адныя восьось вырастаюць умоўна кажучы Саша рэйзер, а другія марзулякамі ці не дай божа лукашэнкамі. Вот як так атрымліваецца? Ну гэта, нарэчы, нават глыбійчым факультэт гісторыі, мы можам прасачыць гэты вялікі раздзел паміж беларусамі, калі адні аднакласнікі даюць нейкія турэмныя срокі другім аднакласнікам. Гэты жа раскол у грамадстве ён існуе на ўсіх усіх узроўнях грамадства і гэта вельмі цяжка растлумачыць. Да сапраўды скаце мне у якщо ж такі чалавек, які добра ведае гісторыю нашага народа а мы як нацыя ёсць, Ці даўно беларусы сфармаваліся як нацыя Ну калі сфармаваліся ці можа ўжо расфармаваліся ці вот як вы ўвогуле гэты этой... ну, слуххайце Я ведаю что гэта пытанне спрэчнае і ўсё залежыць ад оптыкі з якой мы глядзем як як то да мяне то беларусы сфарма сфармаваліся як інклюзіўная грамадская нация ў двадцатым годзе калі яны выйшлі на пратэсты масавай і мне здаецца что гэта ўжо факт але калі тосьці са мной не згодна можна паспрачацца. Дыскусія гэта вельмі добра. І калі мы кажам нацыя, я хачу удасканаліць, што я все-таки лічу, што мы павінны размаўляць пра грамадскую нацыю, Civil Society і нават калі гэта не этнішныя беларусы і яны таксама з'яўляюцца грамадзянамі Беларусі і маюць нейкую агентнасць альбо суб'ектнасць а цалкам згодна і мы гэтую тэму вашу закранем але мне проста адно такое удакладненне вы кажаце калі вот на пытанні нацыі глядзець глейшы у кожны глядзець са свае оптыкі А чаму вот чаму у беларусаў так Чаму не ўзнікае пытанне у літоўцаў у палякаў там у іншых вось народаў што яны нацыя то естьсе адразу скажуць дамы нацыя а у беларусаў свая оптыка у кожнага як так? Ну ну гэта проста пытанне метадалогіі і гістарыяграфія сапраўды і калі Гэтаыя даследаванні адбываліся праз прызму такога традыцыйнага нацыяналізму 19 стагоддзя, то былі аргументы, што беларусы гэта некончаная нацыя, ідзе працэс будаўніцтва нацыі, ўсё такое. Але мне здаецца, што ў 21 стагодзе ўжо позна пра гэта размаўляць і трэба глядзець на тое, што мы маем на сённяшні дзень у грамадстве. <гум> але ўсё ж таки я б хотел з вами вот каскарыстаўвшийся момантом что мне гісто гісто гістарыца потрапілася гісторык все ж таки ну, мину, минула минул але человек які ведае процессы и разбирается троху у гэтым Чаму так ну может быть вы ведаеете может быть раз, раз нагэту на думали про гэта былі некалькі спробаў таких усё ж таки зрабіць свое сфармаваць сваю сваю державу там ну побудаваць нейкую сваю ну ва ўсіх пачыналіся процессы нация будаўніцтва то і у нас яны пачыналіся гэта і ну не ведаю там наколькі ка костцюшку можно да гэта адносіць ці не можна але вот кастучка ліноскі дакладна потым ужо БнР дакладна были там вот потым спробы але такое адчуванне что не атрымалася але вот у чым прычына Ну, я б не казала што не атрымалася таму што яны засталіся як сімвалы і калі я пачынаю свае лекцыі такі вельмі обзорныя лекцыі по беларусе для амерыкацаў я заўсёды пачынаю з бнР і кажу што ёсць ранейшая гісторыя але сучасная гісторыя двах стагоддзях лет менавіта бнР і нават калі не атрымалася у За разнастайных гістарычных прычын у Кастусь калііноўскі застаўся як эмваль. і калі вы памятаеце менавіта, то былі яго. Um, Црымонія пахавання кастуся каінаўскага ў вільні троху, якая троху абудзіла беларусаў, таму што гэта была такая медыйная з'ява і было шмат БЧБ- флагаў і лю паехалі туды і ўпершыню пабачылі, колькі іх і што можна хадзіць са сваім флагам па вільні і гэта дазволена. Тамуу -та -таму я, я б не сказала, што не атрымалася. Ну ведаетеходить со своим стягам павільні гэта як у тым анекдоте старым советским коли у нас можно на чырвоную плошщу выйсці таксама и кричать что тамреййган там як там что там так и тут по павільні можно ходить але калі все ж таки кажам про фармаванне грамадзянской нацыі то менавіта двадцатый год стал вот тым там Ну, скажем там на ну ваш погляд пачаткам гэтага фармавання пачаткам таму что гэта было мамасавая таму что гэта былі вельмі масавыя дэманстрацыі і людзі абудзіліся і пабачылі адзін аднаго менавіта грамадзянской нацыі пра фармаванне палітычнай нацыі мы не гаворым у Мне таксама можна казаць і пра фармаванне палітычнай нацыі, пра ўзнікненне першых палітычных інстытаў, незалежных і далей. І, і калі мы кажам пра двадты год, канешне, трэба сказаць, што гэта ўсё. Трэба не забываць і пра рух, які існаваў раней, і пра БНФ і пра актывізм 90-х гадоў, Таму што можа, гэта іншыя людзі і іншае пакаленне альбо генерацыя. Але ўсё, што яны рабілі, гэта таксама вельміваже, трэба ушанаваць безумоўно я вот люблю задавать пытанне про тое чаму менавіта ў двадцатым годзе абудзілася беларускі беларускае грамадство Я не ведаю можа быть калі э, вы маете там свое меркаванне свое бачане то безумоўно я толькі заков вы сказали але мяне мяне цікавіць і все э, ж таки наша дыаспара вот давалася что что э, дыаспары таксама ну э, фактычна нема беларускай і я вот калі мы пачалі эту нашу программуу в 18 годзе еще в 18 годзе в 19ца я вельмі часто э, казав про тое что ну вот чаму вот украинская даспара ёсць вот нейкая польская даспара ёсць ирландская ёсць про кітайскую мывогуле не гаворым паўсюль чайнотауны а беларусы нема що вот з'ехаў з Беларусі такое адчуванне что у Знік чалавек, прапаў, растварыўся некуды. А у дватым годзе сітуацыя змянілася. Чаму? Ну таму што нас пачала аб'ядноўваць агульная траўма. Гэта вялізнае рэч у фармавання дыяары, дыяспы, якія аб'яднаюцца па прынцыпу траўмы, працуюць, іх праца адрозніваецца дыаспры, які просто існуюць і прыехалі. Таму гэта, гэта вялікая перамена. І нават калі я з'ехала з Беларусі больш чым за 20 гадоў, гэта вельмі адчувалася і баліць баліць па ПП ну, і сёння. А, што канкрэтна Вот вы можете больш шырока так сказаць вот про эту траўму у чым яна выяўлялася і чаму 10ты год не стаў на той траўмай Гэта рэакцыя на гвалт гэта рэакцыя на дзяржаўных гвалт гэта тое чаго не павінна быць і бачыце калі мы размаўляем пра фармаванне эмоцый то тэоры сацыялогія напрыклад ёсць такі тэорый что э эмоциицыі гэта не тое что мы самі по сабе адчуваем гэта нешта что дыктуецца грамадствам и грамадскім дыскурсам а тут вельмі цікава там что я как калі про сябе думаюось як так что я адчуваю гэты гвалты гэтую такую боль я, я не ведаю гэта просто беларускас як нешта что с таббо но под скурай и ты з гэтым жывеш і нават калі ты про сябе думаешь то Што я вельмі касмапалітычны чалавек, я з'ехала даўно, я размаўляю на іншых мовах, мае прафесійныя інтарэсы не толькі абмежаваныя беларускімі даследаваннямі, але гэта з арміі тут і я, я нават яшчэ проста незразумела, як так. Чаму гэта баліць,то мы такі, гэта працэс усведомамлення. Але, але ці, я могу зразумець у вас а, человека с ну как бы так глыбінной беларускасю, якая себе аамляе вот менавіта с беларускасю с беларускай народом, что вот ну поехала может троху 10 там забылось, але алеось шкрыбанула вот гэтым и беларускасть это вылезла Ну яна у вас была у тых которые і белеларусь нейкая там і беларускаць нейкая там а моадык увогуле что гэта такое для іх это было нешта абыякавае адкуль іх это узялося но па-першае хочу сказаць што ў мяне даволі комплексна ідэнтычнасць ёсць беларускаць але таксама грамадзянка Амерыкі мацідвоіх дзяцей жонка навукоўца таму гэта ўсё вельмі складана так гэта не толькі беларускасть гэта такая разнастайная ідэнтычнасць адкуль гэта ўзялось у ў дыаспорах людзей, якія толькі прыехалі, гэта добрае пытанне, таму што я наблюдала, як яно развівалася. Напрыклад, 21ш годзе на Дне волі я памятаю, што прыходзілі, люди якія толькі прыехалі з беларусі дзе яны прайшлі акрэсціна і я звярталася до да іх на беларускай мове янына на мяне глядзелі вялізнымімі вачыма і казалі вы мабыць с нейкай старой міграции бо у беларусі ніхто по-беларуску не размаўляе гэта былі людидзі якія прайшлі акрэсціна я казала ну слухайте калі я вучылася ў школе у нас была беларуская мова там вся все, все мо пакаленне можа размаўляць на беларускай мове можно трошку з памылкамі але ўсе все функцыйна размаўлялі і вось прайшло два гады і тыя ж самыя люди зараз пішу і блоги ўсё по-беларуску і мову вычылі і гэта адбылося на працягу двух рокаў що ж такі сапраўды вот цікавы такі момант я Мы шмат гавари про тое что вот гэтыя падзеі два -го года калі гэта нават і называть словом рэвалюцыя то гэта была буржуазная рэвалюцыя і вот але жстаян рассказывать А вот глядзіце там мора бел чырвона-белых сцягоў во лічы там жыве Беларусь гэта не просто буржуазная рэвалюцыя гэта нацыянальны ўздым то Я заўсёды сумняваўся і казаў, што людцы дарагія. Ну пераважная большасць ну 955% ўзялі белчывона-белыя сцягі мала таго, што упершыню у жыцці ў, ў ру, па-другое, калі і ўзялі іх, то не ўзялі як нейкую нацыянальную каштоўнасць, а як знак пратэста і не больш за тое а uh, і мова для іх і жыве белаусьтыя волічы не былі нейкімі нацыянальнымі сімваламі А uh, так вот як вы лючыце быў ўсё ж такі нацыянальны ўздым ці не і uh, ці ну как бы змянілася штосьці у стаўленні да нацыянальных восьось гэтых каштоўнасцях у людзей у грамадства слуххайце гэта пытанне оптыкі, калі вы будзеце задаваць пытанне, ці гэта нацыянальнае абуджэнне, яны будуць адказваць у парадыгме нацыяналізму, скажуць так мы нацыя, гэта нацыальнае абуджэнне, калі вы будетеце задаваць нейкі іншыя пытанні, адказы могуць быць іншымі таму Я можа рекомендую, пас апошняе даследаванне беларускай ідэнтычнасці якое было зроблена фридрих эбернда там вельмі добра яны зрабілі апытанку і расклалі як выглядае беларускай ідэнтычнацю 22 23 роах на для мяне гэта просто пытанне у які дыскурсамі мы зараз размаўляем то Та, там я и не могу отказать не так не інакш але на кон сын сімвалаў я скажу что есть такая рэч я палісемі сімвалаў і таму я з вамі згодная спадар з міцер, што можа нават і БЧБ не адзначае тое ж самае, што яно адзначало для руху БНР альбо руху 90-х гадоў. Ссэнсы ўкладваюцца трохі іншыя, але, але таксама кака вельмі канкрэтна ведаць, што гэта трэба рабіць шырокія сацыялагічныя даследаванні. Ну да але калі я вось выказваў восьось гэтыя свае развагі пра тое што пераважная большасць ну как бы ставілася да гэтай сімволікі ну не больш як да знака пратэста мне заўсёды так абурана людзі падчас вот маіх поездак як УзыШ так у Канадзе і тут па Еўропе заўсёды казалі ну да. Ну да можа такі быць, але што ў гэтым дрэннага яны ж потым паступова зразумелі вот як вамбаччыцца зразумелі ці не вот гэтае разуменне і сталенне вось гэтае ну, нацыі не нацыі, а, а можа і нацыі і умацаванне нейкай гэтай грамадзянскай нацыі Яна адбываецца ў гэтым вось ключы. Ну лухайце, зразумелі таму што калі цябе знішшаюцца за той сцяг, бо прыходзяць і знішчаюць мурал з пагоняй разумееш що адбывалася з беларусамі да нас і як гэта знішчалася на працягу гадоў Таму калі ты бачыш нейкія акты накіраваныя супраць цябе супраць сімвала які ты можа лічыў нейтральным альбо не ставіўся вельмі прыхільна ужо по пра проз гвалт зусім дае зусім інше разумение так сказала у нас тут подчас дыскуссий нарадзілася такая ну, смешны спочатку гэта успрымалася як жарт але потым больше сур'ёзные сур'ёзных это вообще успрымается словы про тое что беларусами не нараджаются а беларусами становятся тимая на ваш погляд вот право на жыццё такое такий погляд не канешне мне самой вельмі падабаецца гісторыя якую расказем спадарвайцюшкеві ён кажа што беларусчына гэта як вірусу прыходзіш на першы беларускі канцэрт і нешта ў цябе усяляецца мне спадабалася гэта вельмі такім цікавым момантам. Да, мне таксама рассказывали что шмат розных гісторий про то там песню беларусскую пачу там перший раз там каля вогнішча там поветраный шар просппевали под под акустыку и все и по па трапе пошел пачклской дорожцы беларускаской свядоости и всего астатняго але яко записывал размовы своего па шля подзею два года асаблі пачля то там 21 годе обмярковывались змены, якія адбывася на той момант у беларускім грамадстве, асабліва на фоне ўсіх гэтых дворовых сустрэч, калі шматлікія беларусы упершыню для сябе открыввалі ўсё беларускае. Яны прыходзілі і слухалі з такім здзіўленнем беларускіх гісторыкаў. І такія «В,о, што праўда,вялікае княства літоўскае, а мы ж аказваецца і па оршай гэтым во! ки не только в у лапцях вот так вот ходили яныныш так таксама слухали э, беларускіх літераторов открывали для себе нав... у нас и філософия беларуская ёс, ой, мацкевич молодец и все астатняе Я уже не кажу про музыку и рокеов и все астатніка и казали погляди вот на тое як вот беларусы ўсё гэта беларускае усябе упитывали змены отбыліся и гэтые змены незворототныя пасту тюбік не рэж назад а, калі глядзець сёння на ўсё что адбываецца Як вы думаетеце змены незваротныя Ну слухаце все нас сапраўды залеацьць от медыйнага поля і той інфармацыя якая распаўсюджваецца на тэрыторыі Б белеларусі тому что тыя люди якія жывуць там и падтрымліваюць- спаа лукашенко яны таксама беларусы і гэта таксама нашыя людзі і у Можа нават і не падзяляючы каштоўнасці разам нна быть нешта агульнае тому что мы вучыліся на адных факультэтах у адных класах суседзі и так далей там гэта так а по-другое я не вельмі люблю калі пачына святкавать битву подворша тому что калі б россияне святкавали куликковское побоище альбо не ведаю там ледовая побо куликковская битва ледовоовая побоище я я, я, я лішу что гэта фрыики и гэта такаяі извод национализм му, які мае месца быць у дэмакраты і павіны розныя галасы, але я не, шм... не маю шмат агульнага з гэтымі людзьмі. А, <coughs> як так же, а як же А як же гераізацыя нашейй вот міфілагізацыя нашейй мінушшчыны кого вот ну вот можно было не то что ведаеце Як кажуць як почытаеш нашу літаратуру так такое адчуванне что увесь гэты бедны народ гаротны усю сваю гісторыю у, у нейкіх хлапцях таких раз пабіты некуды прэй прэ сваю крыўду пра стагоддзі іншыя народы чуп назад и попёр там нейкую годнасць гордасць галовысекчы А гэта яго сваю крыўду ўсё пруці пруцніў Так хочацца ж нічога гераічаскага Ну я хачу глядзець будучынюня мінулае гэта першае хочацца і такое можа быць і гэта сапраўды розныя наратывы маюць права на існаванне у грамадскай супольнасці гэта нармальна але калі мне хто скажа пойдзем святкаваць бітву падворшая не пайду <laughs> вот так вот так А як же ж на якіх прыкладах вырасціць гордае упэўненая ў сабе пакаленне но Ну, кастусь каляноскі добрый прыклад мне здаецца Ну у прынцыпе да дарэчы один ваш калега я правдаўда не ведаю ці можна называть яго імя Бо ведаеце мы ж зараз живвем у такія часы калі человек які альбо у Беларусі застаецца альбо ездзіць туды-сюды Ну вот узгадка на экстрэміскихх каналах можа быть толькі міннакаарысці он сказа про каліновска сказаў такую расказаў такую ну, сваё бачанне. лекцыя, дарэчы, на якую я выпадкова потрапіў абсалютна ў аршаве, называлася як это не дзіўна, беларуская нацыянальная ідэя. Так вось Каліоўскі, па яго словах, Ён абсалютна быў далёкі ад любой там беларускай нацыянальнай ідэі ад усяго этого беларускага беларускасці і ўсяго астатняра, але калі ён уключыўся ў падрыхтоўку паўстання супраць расійскай імперыі, то безумоўна, для таго, каб было паўстанне, трэба, каб былі паўстанцы. А паўстанцы гэта народ народ трэба схіліць Да а, а, на свой бок і таму ён пайшоў у народ размаўляючы з народам будучи сярод народа ён как бы пранікся гэтымі вось бачаннями гэтым культурнымі усімі астатнімі вот чым жыве народ і а, фраза потым гучала так а, гэта не а, кастусь каліноскі сфармуляваў беларускую нацыянальную ідэю гэта беларуская нацыянальная ідэя сфармавала кастуся каліноскага от ці згодная вы з такім поглядам на асобу каліноскага Ну па-першае я не спецыялістка па асобе каліянноскага мне цяжка сказаць нешта кампетэнтнае але я разумею гэтую логіку і факт что каленовский з'яўляецца героем не толькі для беларусу але для суседзяў показывае что гэта такі вельмі транснацыянальальный герой и дыскурс и беларуская іэя только частка яго особы мне хотелось бы мне вельмі хотелось каб беларусы а, не толькі будавалі сваю ідэнтычность и свою культуру але и былі ў стасунках з іншымі культурами добрых ведали асабліва по калі жывуць за мяжу так Вось дарэчы я ў гэтым моманте верннуся до да, вот э, этой темы тцюбіка і пасты и незваротнасці але вы закранули той аспект что ты хто жывуць у Бееларусі як вот на іх это отбіваются тыя терроры якія за расчынить лукашэнкаўскі режим а эміграция наша Аавось там люди якія за мяжой ведаеце я пачуў дарэчы у ЗША такі тезіс што маўля вось зараз вот прайшоў час здаецца не шмат прайшло з два года здаецца ты у ЗША і рыхтуючы абмяркоўваючы чарговае беларускае мерапрыемства у суполцы ўнікла тэма А давайте мы гэтае мерапрыемства зладзім без палітыкі. Аусенсі што вы маце без палітыкі ну вот без чырвона-белых сягоў вот без гэтага ўсяго Нудык гэта ж наш сцяг Вы ж сами з ім хадзілі Ну да наш вот але вот зараз такая сітуацыя ну, вот перамога не здарылася калі ён стане нашим стягам і знову будзе там вот у мінску лунаць мы зноку будемм на сваіх мерапрыемствах яго выстаўляць с аднаго боку з другого боку яшчэ здаецца у другой палове другого года мне один э, мой глядач які пастаянна у каментарах ёсць ён с дааспорары Швейцарыі напісаў э, зміейтерка мы таксама абудзіліся усе ў Швейцары і тут нас не вельмі шмат але абудзіліся ў двадцатым годзе але вось зараз у другой палове другого мы ізноў пачынаем усе разыходзіцца по сваіх швейцарских кватэрах то есть вот этого яднання ну как бы изноўку нема мыізноўку уэтую нейкую такую нашу звыклую беларусскую спячку трапляем то Ну з таго, што я ад вас чу, мне здаецца, што тут мы можемм размаўляць пра два працэсы. Першы працэс гэта абсалютна натуральна такі распад па-беларуску кажуць протэсных суполак тому что немагчыма падтрымліваць пратэсную актыўнасць быць палітызаванымі на працягу чатырох гадоў так просто не працуе нічога ну у антрапалагічным досведзе калі мы так можемм сказаць восьось а другое гэта тое что рэжым лукашенко павялічвае уціск на беларускія дыяары і гэта просто становится небяспечна для людзей і яны баяятся і маюць право на то каб захоўывать своюю анонімнасць и збіраться але не быть палітызаваным яны маюсь на тое право алее уже пасля двадцаго года это троххи выглядае як нонсенс А вось мы все пасябравали а давайте зараз без сцяго гэта ну нонсенс але и яны мають право збіраться и захоўваць анонімнасць и калі б гэта были нормальные моы жыцця и у беларуси не існавала того что зараз Ну і чаму б людям просто не збірацца? Гэта нормальное жыццё, але мы, на жаль, ужо забылі, што гэта такое. Ну так і мы зноку вяртаемся у стан ведаеце как неабходности выживать, захоўваць Зараз кажу что нам найперш трэба захавацца, захаваць сябе выжить і тут мы вяртаемся да яшчэ ад одной маёй любимой тезы Я не один раз таксама адчуў падчас своих вот размоваў такую тезу что мы нация выжывших а uh, ну маецца на ўвазе што на працягу ўсёй гісторыі там праз Беларусь то, заход, то с усходу на захад то з захаду на ўсход а беларускія галовы толькі ляцелі ў розныя бакі ад гэтых вот якія гойсалі туды-сюды праз нашы зем і uh, беларусы навучыліся выживать нацыя выжыўвших Але калі так троху лагічна процягнуць эт думку то так думаешь а выжываюць звычайно хто а то схаваўся хто збег хто здрадзіў хто спалохаўся і тады думаеш так А мы атрымліваецца што нашчадкі баязліўцаў Ну тут можна казаць і пра негатыўную селекцыю гэта ваш тезіс наколькі я разумею але не абавязкова думаць пра нацу выжыўшых у негатыўным ключы ключ это беларускі. Так, і, і можна таксама параўноўваць, ну, я не ведаю з хабрэйскай, суполкай, габрэяў, якія таксама выжыўшы і, так і вялізныя дыясары па ўсяму свеце. Гэта просто аб'яднанне людзей, якія маюць пэўную рэакцыю на гвалт, гістарычных гвал дзяржаўных гвалт. гэтаваж ну, гэта аспект ідэнтычнасці, Мне так здаецца. Давайте э, да нашай э, как бы асноўнай тэмы пра нацыянальную ідэму, а да ідэю, але і, і тут я подыйду трошку так э, далёг. Э, я не некалькі разоў э, чуў э, такі чалавек прыходзіць на размову Але кажа так я тебе адразу скажу что гэтая темаа ей не варта ўздымаць і абмяркоўваць і нешта там фармуляваць нейкую нацыянальную ідэю тому что э, нация нацыялізм э, фашизм э, концлагера и гэтак далей э, для вас э, паміж нациейй нацыяналізмам далей знакі роўнасці идут ці не вот як вы ставите да гэтапытання но ну, ну, гэта пытанне оптыкі дыскурссу канешне калі ў вами в Амерыцы как камусьці тлумачаць пра нацыяналізм беларусаў гэта не вельмі добра выглядае. Вось але калі растлумачыць што ідзе будаванне грамадства і палітычнай нацыі і грамадская нацыі, гэта іншыя працэсы.ці трэба захоўваць такую, Нацыянальную ідэю заснованую на этнічнасці ў 21 стагоддзя мне здаецца, што гэта павінен быць адчынен дэмакратычны працэс па-першае. То бок не Беларусь для беларусаў і не такі правы дыскурс, але нешта, што ўключаю сябе розныя плыні розных людзей, та таму такая сярэдзіна павіна быць так. Ну, безумоўна Але а, калі братьще ўсё ж таки Вкіпедыю і читать вот усе гэтыя асноўныя трактоўки что такое там нацыянальная ідэі то тут адразу там і нация там і жаўныя межы там і що Ну а мне вам рассказывать а, то есть нам а, сёння не варта арыентавацца на тыя базісныя падмурки на якіх будаваліся а, ішло нация будаўніцтва у 18 19 стагоддзях ну, мне здаецца что не потому что мы уже у 21 стагодзе і там Можу, я не вельмі добры чалавек кому можна задавать такое пытанне тому что я больш за палову жыцця жыву ў ЗША і уключана ў разнастайныя дыскурсы ось таму мой адказ не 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 мы живем 21шым стагоддзя гэта ўсё не варта але я мушу сказаць что мне вельмі падабаецца ваш проект тому что ваш пошук нацыянальной ідэі пабудавана як дыскурсіўная площадкойдыруссіўная прастора дзе людзі могуць прыйсці і размаўляць пра тое что важное что баліць і гэта не нейкая такая адна дэфініцыя але працэс і гэта вельмі добра а, і вось у Я тады працягну вашу вашу думку про тое что ну не на тых вот базісах як вы 18 19 стагоддзе варта будаваць а, і калі мы кажам зараз пра нейкаяе там нацыянальныя складнікі то атрымліваецца Тады что там мова гісторыя культура вот гэтая ўсе нацыянальная прыгожая с аднаго боку і каштоўная з другога боку але з трэга боку у сучасным швеце гэта ну нібыта сцены такія вось нацыянальные за якія мы хаваемся тут у глабалізацыя трансатлантычная карпорацыі А мы так раз за вот гэтымі сценамі такими а, там мова на а, мова гісторыя культура каштоўнасці нацыянальныя таке А мы зато по-беларуску тут а вы там с своей глабалізацыі займайся так вот ну yep слуххайцемоваш не адна можна размаўляць на сялякіх мовах і падтрымліваць беларускаць быць сучасным чалавекам жыць у розных краінах вандраваць адно другому не перашкаджае чаму яно павінна быць альбо одно альбо другое А на что яна гэтая беларускасць калі ты жывеш вось у сусвеце калі ты ну умоўнаму айцішніку с у магілёва бліжэй не сусед па пляцоўцы лесвічнай а які-небудзь айцішнік з бангладешша что нам якія на что нам гэтае ўсё там нейкая там беларускасць ўсё людзі сусвета можна быць грамадзен грамадзянінам сусвета але захоўваць сваё Мне здаецца что тут няма ніякага там ніякага лагічнага такога супраціўву то, то есть і одно і другое працую добрае можна сумяшшаць і дарэчы калі мы казалі пра герою там што я вучылася у магілёўскай гімназіі маім героем быў николай суддзілоўскі таму што я была дзяўчынка вучылася і пачула ён з'ехаў на гавае і там вельмі актыўна працаваў у заснаванні у парламенту гавайскага і мне гэта так спадабалось я подумала Вось я вырастю таксама як суддзіловскі поеду на гавай поехала вось і ці перастаў ён бы з беларусам ад таго гэтае пытанне ну э, слуххайце можа быть беларусам ён у глубине душиы і не перастаў быць А што карысного ён зрабіў для беларусі Ну гэта не ведаю але гэта одна з фігур на якія лічацца выдатным гісторыя беларусеня э, да і, і тут конечно да тут можна вы А чаму абавязкова трэба мысліцьі катэгорыямі А что ты вот зрабіў б там для беларусі Ну ты жывеш сабе там выкладаеш у універсітэце санта-барбары некія там беларускія там тезісы наратывы таксама прасоўваеш а потым нехта прыдзей скажа А що ты зрабіла для беларусі саша за слухаце па-першае я на такі пытані просто не адказваю я хочу с сказать что калечую слова нацыя гэта заўсёды мужчыны і заўсёды нешта просяць зрабіць там таму я вельмі такуюагую на слово нация вельмі асцярожна але мне здаецца что тое что мы зараз як навукоўцы у Амерерыцы павінны зрабіць для беларуса гэта пашыраць беларускія даследаванні тут каб яны жылі і для мяне беларус культурой мовай ўсё гэта не зброя и гэта не метафізічная субстанция але вельмі конкретный рэш якую патрэбна даследовать каб яна існавала і вось тое что я могу зрабіць і мои коллегилег могуцьраб зрабіць гэта просто зрабіць так каб у нас былі дыскурсіўныя пляцоўкі ў Зшааны якіх бы мы маглі працягваць размаўляць і дарэчы у наступным годзе разам з жэнняміронавай з гарвараду з якой вы сустракаліся мы мы зробім вялізны стрэм беларускіх паеляў гэта адбудзецца ўпершыню ЗШ таму гэта вельмі добра Гэта наша такая галоўная канферэнцыя славістаў якая будзе ў наступным годзе так само бостане у Саша Вот глядзіце зараз хтосьці даўно гэтым займаецца хтосьці там абудзіўся прачнуўся ці зразумеў там у апошнія гады і пачаў актыўна штосьці рабіць прасоўваць там развіваць ствараць за мяжой у тым ліку і вот мы тут со сваёй гэтай праграмай пра нацыянальную ідэю і вот я ведаеце на пачатку 22 -го года мы тут у аршаве записывалі размову с бахаревичем і я кажу Альгерт гляди вот мне такое ну по великкаму тарахунку беларускі беларускае грамадство заўсёды было поделее Але калі раней яно было поделее там па нейких таких нацыянальных прыкметниках в сэнсе там ставлення даовы до да нацыянальной символвоики то пасля двадцатого года мы поделее по па іншых мы поделелены на тых кто біў, на тых кого білі Іось кажу як нам гэты подзел у будучым неяк ну вот э, ну, прыбраць каб яго каб мы сталі ізноў адным непадзеленым грамадствам А ён мне кажа я яшчэ разкажу пачатак 22 -го года калі гэтая теза не была яшчэ маййнстрымом ён не кажа, не- не- не, гэта, канешне ёсць, але гэта не самаяе страшнае. самамы страшны падзел, які ў нас зараз ёсць, гэта падзел на тых, хто з'ехаў і на тых, хто застаўся. Кажу дык так, а розніница то. Мы-то усе э, у прынцыпе падзяляем адны і те ж каштоўнасць. Ну Пважная большасць на тых, хто з'ехаў, ты хто, хто застаўся, мы там за сумленныя выбары, мы за дэмакратычныя змены, мы у прыцыпе ўжо за беларускую Беларусь. Мы нават і там і ты і тыя, хто застаўся, ну, мы калі мы кажам прыпе не пра ябаціка пра от, а, нас тых, хто там у двадцатым годзе абудзіўся, ну хто-то з'ехаў, а хтосьці застаўся, то а, ну, у нас аднолькавыя каштоўнасці і аднолькавыя мэты на будуя. Ён кажа да цяпер, але паглядзі, хочам мы таго ці не хочам, але мы паступова будзем змяняться ты uh, хто знаходзіцца там будуць змяяться под ціскам рэппрессій страху немагчымасці гаварыць что хочешьш uh, не свабоды ўсяго астатняга А мы тут за мяжой будем змяняться по ціскам Свободы магчымасці гаварыць что хочешьш рабіць что хочешьш тых праблем якія ёсць у эмігрантаў звычайных там ш легалізацыяй зусім астатніх і хош не хочаш мы будем вот так паступова ўсе разыходзиться і в Каб так не было что калі муры рухнуть и мы там радостно усе сядем на цягніки перамоги будем вяртаться у Беларусь и мы тут вот прибежим скажем вот я там с Сашшей резер прибягу спераду и скажу скажу вот мы тут Саши сфармулявали выдатную нацыянальную ідэю беларусы бярыце а беларусы скажут это вы там варшавах ваших и э, лос-анджелесах нешта там сфармулявали вот ее и сабе и забирайте а нас тут гэта вот как бы не падыходзі мы тут по-іншаму глядзі на все гэта вот я до да, это все до да того что э, мы робім але накольки рызыка нема что нам скажут что это как-то вот это вот нам не особо падыходзіць и не цікаво то что вы там рабілі выходили вы стварали захоўвали все астатняе Ну, спадар рэльгерт мае рацыю, такі дыскурс сапраўды існуе, але мы, як свядомыя людзі, якія жывуць за мяжой, можам фармуляваць нешта іншае напрыклад па-першае я лічу що беларусы усе нават я бацькі і вельмі раз'яднаныя але трэба знаходзіць нешта агульнае гэта вельмі важно і для будучыня беларусі будучыня беларускай незалежнасці дзяржаўнасці вельмі важно каб мы маглі з імі размаўляць і і над чымсьці дамовіцца ось это першае по-другое для моцная дыясары гэта заўсёды вельмі добра і моцная дыяара гэта рухавік прагрэшу і калі глядзець на розныя прыклады нацыянальных дыаспор па ўсім свеце то менавіта у аўтарытарных топалітарных кравій краінах гэта дыасары яны дапамагаюць гэта можна казаць і пра афханскую дыаспору і пра іранскую дыаспору і шмат такіх прыкладаў Акрамя таго, я думаю, што вельмі будзе цікава атрымаць і параўноваць людзей, якія засталіся, якія з'ехалі і як адрозніюцца свядомасць, Таму што лю, якія з'ехалі, будуць захоўваць пачуццё свабоды і пачуццё беларускасці, якое стане падмуркам для адбудовы. Гэта ж недрэнна, Гэта ж добра. Ка так пазважаць, і чаму я гэта кажу, таму што я гісторак міграцыі, і я займаюся міграцыяй з былорасійскай імперыі ўжо шмат гадоў і наблюдаю суполку белых эмігрантаў, якія сем'і, якія з'ехалі пасля рэвалюцыі. І бачу ўжо чацвёртую пятую генерацыю людзей, якія размаўляюць па-руску і захоўваюць такую альтэрнатыўную рукасць, якая ўжо даўно знікла ва ўсім свеце. Хіба ж гэта дрэнна. Але Саша вам не падаецца, што мы зараз вось наша хваля міграцыйная, паўтарая вопыт паўтарая гісторыю той белай эміграцыі гісторыя ну, ніколі не паўтараецца тамога гэта, гэта проста мы і мы не можам параўноўваць, але мы ведам, што ёсць пэўная дынаміка ў тым як людзі з'язджаюць, як яны фармюць дыясары и что яны захоўваюць и мы можем стасоваться зараз миграции яка з'ехала подчас другой сусветной войны и яны захавалі зусім іншую беларускасть адрозніваются ад нас а мне здаецца их это вельмі таким американский погляд на рэцию что калі мы усе розныя у нас есть нешта с свое гэта вельмі добра коли у все будут одной кавы будзе будзе не так цікаво и Так, нам трэба уже поціху завершаць нашу размову, але я абяцаў спытацца кіно і вось тое вот чым вы займаеся яно ведаеце я неяк записываў праграму з нашай выдатнай рэжысёркай і заснавальніцай кінофестываля паўночнае зянне воляня Черня... черняўскай і я у я спытаўся, почему наше беларускае кино как бы не стварыла ниводные кинностужки где вот была б неяк так промоўленая показанная ну не уж нето вот про нац... национальная іидею у якой была б недзе вот закладеная она так покрыўдзілася на мяне як так может як ёже ж вот наши такие фильмы и документалистыка и так вот фильмы а ваша вот бачани вот есть что не есть такая-нибудь стужка якая можно было сказать вот погляди там про нацыональную іидею зразумець прынамсі Ну мне здаецца з апошніх такая стужка гэта кураж альбо карач Алелексея палуяна сапраўды які не вельмі добрая яе зрабіў і яна вельмі паспяховая таму што яна аб'ядноўвае дыаспоры па ўсім свеце не дае свету забыць пра палітвязню але конечно гэта вялізная тэма і просто так тут хутка не адкажаш Але ўсі тыя практыкі якія з'явіліся ў кіно ў сучасным мастацтве падчас пратэстаў яны з'яўляюцца фундацыі для развіцця, такого новой беларускай культуры свядомасці зараз і гэта вельмі цікавы працэс які трэба адссошваць і аб ім пісаць нацыянльныя ідэі нам патрэбныя уселякія ідыі патрэбныя у тым ліку нацыянальальная чаму не іпадар з міцер я у нна сказаць что сапраўды у вас вельмі выдатны проект які працуе як дыскурыўная пляцоўка і вельмі добра што прыходдзяіць розныя люди со сваімі эдэмями спрачаюцца і у гэтым у гэтым сэнсе тут тут можа знарадзіиться нешта вельмі карыснае Ну можа нарадзіиться можа не народзіцца але ä, я таксама кажу я неяк не спыталіся ä, на прэзентацыі Ну давай. Раказвай, якая там нацыянальная ідэя. Такі кажу я ж как бы только намад сваю з дапамогай гасей, нават не сам, а іх руками і их розумам. А, таким чынам, нацыянальная ідэя як і ўсе іншыя ідэі нам патрэбныяву лічыць Саша реййзер Але давайте можа быть агульна ваше простобачанне новая Беларусь Ну новая Беларусь там цям, Беларусь нашай мары там ці будучая Беларусь у гэтай Бееларусі на ваш погляд і палітычны палітычны режим які мусіць быць что гэта якаято краіна это парламенская прэзідэнцкая э, гэта анархія монархія вялікае княства 20 парламентка льбо прэзідэнцкаяРспубліка як беларусы самі адбяруць то павінна быць выбары гэта ж не маё меркаванне як лю вырашыць Ну як яны вырашыць ім жа ж варта прапанаваць нешта вот вы что прапанавалі Ну бачыце, у нас такая гісторыя з аўтарытарызмам, што не хочацца каб у наступнага лідара краіны былі моцна паўнамочцтва так Згодна была яняеммасць улады і ні адзін чалавек не быў моцным лідарам гэта была Гэта павінна быць краіна моцных інітэатыў, дэмакратыі, але не аднаго лідара нехта мне з гасцей паўжартам сказаў нам трэба увогуле у беларускай мове забараніць слова прэзідэнт я <laughs> бы болей не было <laughs> але э, нацыянальна э, не с сімволікай можа быць ну как бы і лішніеця ўсё ж так таки нацыянальныя сімвалы якія Ну бо цябе і пагоня я лічу что файнысісы символвалы і других не патрэбна да? а дзяржаўная мова якая і колькі Но я зараз скажу непапулярную рэч але мне хочацца каб было две мовы руская беларуская тому что шмат людзей не размаўляюць беларускай мовай і патрэбна каб яны таксама удзельнічалі ў грамадска-палітычным жыцце Ну у нас же дыскусійная пляцоўка Так что ўсё божа быць Так таким чынам у гэтай новойвай Б белеларусі будаваць Да дарэчы Саша рэйзер вернется ў новую Б белеларусю А я магу вернуцца вярнуцца працаваць але не назаўсёды таму што я з'ехала задоўга да пратэстаў і ўжо адбуддавала жыццё в Амерыкі але я б з вялікім задавальненнем прыязжала бы і выкладала ў Новай Бееларусі Ну а чаму не выдатная выдатная таксама прапанова і на па выніку нацыянальная ідэя ад Сашы рэзер гучыць як Ну спадар Луашшу, калі вы самі не можа сфармуліраваць, чаму вы чакаеце, што госці зробяць? No... Здаецца, каб нацыянальная ідэя гэта вельмі інклюзіўная дэмакратычная краіна, у якой ёсць павага да правоў чалавека і ў якой людзі могуць развівацца без перашкод. Ці гэта бізнес, ці гэта адукацыя, Восьвось такая ідыя інклюзіўнасць дэмакратыя Свабода так <laughs> ну вось бачыце не гэта ваша нацыянальная ідэя ну прынамсі нацыальная ідэя адпаведнасці з якой э, жыве працуе э, Саша рэйзер А там вот беларусы захочаць можуць могуць узяць э, на ўзбраенне як кажуць выдатная нацыянальная ідэя і восьось э, гэты кубачак ваш еўра рады праграма ідX ад мянее асабіста буду наступным раззам у лос-анджелесе і ці можа вы ў аршаве А можа некалі ў мінску сустрэнся абавязкова перадам Дякуюй вялікі Дякуй подармен Саша рэйзер міейце Лукашук праграма іэ X інклюзіўнасць дэмакратыя Свабода восьось такая нацыальная ідэя жыве Беларусь жыве Беларусь живве верна